Ну вось чаго не хапае Гомелю? Дабудаваць усходні абход, адрамантаваць дарогі, заняцца разнастайнымі сацыяльнымі аб'ектамі, добраўпарадкаваць двары і заняцца гарадской інфраструктурай. Я думаю, кожны з нас знойдзе не адзін аб'ект, на который варта выдаткаваць дзяржаўныя грошы. Але гомельскія ўлады вырашылі інакш, і ў самы разгар крызіса і недахопа грошай нават часта на відавочна неабходныя для горада рэчы вырашылі збудаваць у самым цэнтры нашага горада новы флагшток, які абыдзецца бюджэту ў 656 тысяч даляраў. Ну да ўсім па чарзе. Першыя звесткі аб тым, што на прасторы паміж аблдрамтэатрам і галоўпаштамтам з'явіцца новы флагшток з рэкорднай вышынёй у 60 метраў, з'явіліся яшчэ ў восень мінулага года. Прычым там выйшла досыць цьмяная гісторыя з тэндерам па распрацоўцы праектнай дакументацыі. Яго ў выніку адмянілі, і на пэўны час у гомельцаў узнікла адчуванне, што ад гэтай ідэі з флагштокам адмовіліся. Але некалькі тыдняў таму гэтую тэрыторыю абгарадзілі плотам, і пачалася ўжо зусім гнюсная гісторыя. Дзяржаўныя СМІ пачалі пісаць бравурныя артыкулы аб тым, што тут усяго толькі рамантуюць цеплатрасу, таму, маўляў, і ўзвялі плот. І наогул будаўнікі такія лапушкі, што пры рамонце цеплатрасы яны 12 туй, которые раслі на гэтым месцы, акуратна вывезуць спецтэхнікай і перасадзяць на вуліцу Пралетарскую і Савецкую. Па гомельскіх мерках клопат зусім небывалы. Але напрыканцы мінулага тыдня на будаўнічай пляцоўцы з'явілася адмысловая тэхніка, якая пачала буравальныя працы. То бок не проста пробы глебы браць, а менавіта сапраўды закладваць падмурак пад флагшток. Аб чым адразу выйшлі паведамленні ва ўсіх СМІ. Прычым займалася гэтым буравая кампанія «Дельта», чый кіраўнік Мікалай Васильевич Чарнашэй лічыцца адным з самых багатых людзей нашага рэгіёну. Ну а суцэльна-камплементарныя артыкулы ў дзяржаўных СМІ паведамлялі, што новы флагшток збіраюцца дабудаваць да траўня, усё ўжо ў самым разгары, нічога не зробіш, і ад гэтага праекта усім стане толькі лепш. Пры гэтым на будоўлі яшчэ адсутнічала нават тэхнічная дакументацыя аб тым, што за будаўніцтва тут вядзецца. Тым часам будаўнікі шалёнымі тэмпамі рабілі сваю працу. Яно і ясна чаму. Прыгожымі словамі аб рамонце цеплатрасы, клопаце аб дрэвах хацелі ўсыпіць пільнасць гараджан, бо прычын, па якіх у іх ідэя будаўніцтва новага флагштока выкліча незадаволенасць, хапае. Ну да аб усім па парадку. Першая прычына – гэта ў чарговы раз адсутнасць дыялогу паміж гарадскімі ўладамі і гараджанамі па ключавых пытаннях развіцця нашага горада. Грамадскія абмеркаванні, конкурс праектаў і ідэй для нашага горада не чулі. Сапраўды, не для нас жа з вамі гэта ўсё робяць. Гэта робіцца для прыгожых справаздач перад сваім кіраўніцтвам. Але такі падыход не толькі выклікае недавер да дзеянняў гарадскіх уладаў з боку жыхароў нашага горада і стварае глебу для пратэстаў і разнастайных скандалаў. Ён таксама прыводзіць да таго, што час ад часу магчымыя памылкі і няправільныя рашэнні, которые большасцю будуць успрынятыя негатыўна. Ну вось каму з вас падабаюцца адразу 2 падземных туалета на набярэжнай у нашым горадзе? Хто імі карыстаўся? А між іншым яны збудаваныя за нашы з вамі грошы. І што з туалетамі, што з флагштокам, нас з вамі ў чарговы раз не спыталі. Нас нібыта няма, так быць не павінна. Другая прычына – гэта шалёна высокі кошт гэтага праекта. Пасля званкоў на прамую тэлефонную лінію ў аблвыканкам 24 лютага нарэшце з'явіўся новы тэндэр па будаўніцтве дадзенага аб'екта, і ён змяшчае лічбы аб тым, у колькі гэта ўсё абыдзецца. Так вось, будаўніцтва новага вялізнага флагштока ў дадзеным месцы, а таксама добраўпарадкаванне прылеглай тэрыторыі абыдзецца у 1,5 мільёна беларускіх рублёў, што ў пераліку на даляры ЗША складае прыкладна 656 тысяч. Астранамічна высокі кошт для і так не самага багатага горада Беларусі. Прычым усё гэта толькі ў межах першага пускавога комплексу, то бок падчас будаўніцтва магчымы яшчэ дадатковыя траты. Каб вы разумелі, крыніцай фінансавання пазначаны мясцовы бюджэт, то бок на гэтае будаўніцтва пойдуць нашы з вамі грошы. Таму кожны раз, калі вы будзеце бачыць новы флагшток, вы будзеце наяўна разумець, на што пайшлі грошы ў нашым горадзе і чаму ў вашым двары плітку не мянялі яшчэ з часоў Брежнева. Трэці пункт мой самы улюбёны. Навошта будаваць на цэнтральнай плошчы нашага горада новы флагшток, калі тут і так ужо ёсць 4 флагштокі. 3 знаходзяцца каля помніка Владзіміру Леніну і яшчэ адзін знаходзіцца каля абласнога драматычнага тэатра. 4 флагштокі, Карл! Навошта яшчэ адзін? І наогул патрыятызм не падвышаецца прапарцыйна з вышынёй размяшчэння дзяржаўнага
сапраўднага сцяга. Ну што за хлапчуковыя фаламетры, па прынцыпе, у каго даўжэйшы? Канешне, у нас з вами могуць быць розныя погляды на тое, як трэба развіваць горад. Але чацвёртым пунктам я б хацеў назваць яшчэ і тое, што дадзены праект і ідэя з будаўніцтвам новага флагштока наўпрост парушае і дзейснае заканадаўства. А парушае яго тым, што ў ахоўную зону гісторыка-культурнай каштоўнасці палацава-паркавы ансамбль у Гомелі уваходзіць менавіта не толькі плошча Леніна, але і якраз тое самае месца, тая прастора паміж аблдрамтэатрам і галоўпаштамтам. Гэта там наўпрост прапісана. Паводле гэтага дакумента на ўсёй тэрыторыі ахоўнай зоны забараняецца капітальнае будаўніцтва. Дазваляецца толькі рамонт альбо добраўпарадкаванне. Але мы з вами разумеем, што будаўніцтва 60-метровага флагштока гэта не тое ж самае, што высадзіць новы кусцік альбо кветку. Гэта зусім не пахне добраўпарадкаваннем. Канешне ж, гэтыя звесткі выклікаюць пытанне аб кампетэнтнасці тых асобаў і службаў, якія прымалі рашэнне аб праекце новага флагштока. Пяты пункт – гэта замена хорошай пліткі на хорошую. Широкую на широкую. Гэта наогул старая гомельская традыцыя. Памятаеце, як у 2018-м перад прыездам колішняга кіраўніка Украіны, прэзідэнта Парашэнкі, кіраўніка нашай дзяржавы кінуліся не толькі падземныя туалеты будаваць, а яшчэ замянілі амаль усю плітку уздоўж вуліцы Савецкай у цэнтры горада. Прычым часта мянялі якраз такі па прынцыпе хорошую на хорошую. Так вось, каля флагштока збіраюцца зрабіць тое ж самае. То бок грошы пойдуць не толькі на сам флагшток, але яшчэ на замену старай цалкам нармалёвай пліткі на новую, але каляровую. І гэта ўжо зусім марнаванне грошаў у квадраце. То бок гэтая прастора і зараз з'яўляецца такой тыповай савецкай грамадскай прасторай, дзе можна максімум прайсці з кропкі А ў кропку Б і дзе не надта хочацца знаходзіцца. І адносна гэтага месца я заўжды прыгадваю той праект, які некалькі год таму назад прадставілі гомельскія архітэктары і энтузіясты. На тых выявах, якія яны зрабілі, бачна, як з дапамогай не самых вялікіх зменаў і затрат можна сапраўды пераасэнсаваць гэтае месца, зрабіць яго прывабным для таго, каб знаходзіцца там і бавіць свой час. Ну сапраўды, вось тут мне реально хочацца прысесці, адпачыць, прызначыць нейкую сустрэчу з сябрамі. А вось тут зусім не. Мне здаецца, што калі б такія вялікія грошы з дадзенага праекта пайшлі б на нейкае такое добраўпарадкаванне, то ўсе былі б толькі за. І ўсё, што для гэтага трэба было, гэта правесці адкрыты і публічны конкурс разнастайных ідэй і праектаў аб тым, як гэтае месца можа і павінна выглядаць. Але і гэтага праведзена не было. Таму проста памяняць старую хорошую плітку на новую хорошую, гэта зусім нейкі гамон. Ребята, у вас што, зусім ідэяў не было? Па сукупнасці гэтых прычын я лічу, што ідэя збудаваць новы флагшток у дадзеным месцы абсалютова ідыёцкая і будзе каштаваць нам шалёных грошай. І мяне цешыць, што такога меркавання прытрымліваюся не я адзін. І наогул я лічу, што ўсе гэтыя падземныя туалеты, замены пліткі, іншыя падобныя праекты ставяць пад сумнеў кампетэнтнасць і адпаведнасць займаных пасад у кіраўніцтве нашага горада. А ў год прэзідэнцкіх выбараў гэта можа яшчэ ударыць і па рэпутацыі рэспубліканскай улады, якая дазваляе рэалізоўвацца падобным праектам ва ўмовах крызісу. Я ведаю, што сярод тых, хто глядзіць гэтае відэа, вельмі шмат актыўных і неабыякавых людзей, і вы можаце дапамагчы даць ясны сігнал гарадскім уладам аб тым, што будаўніцтва новага флагштока ў цэнтры Гомеля варта спыніць. Як? А проста. Па-першае, падпішыце петыцыю. Там ужо падпісалася больш за 1000 чалавек, і ваш подпіс дакладна не будзе лішнім. Па-другое, пішыце асабістыя звароты ў гарвыканкам. Яго кіраўніку, галоўнаму архітэктару горада, кіраўніцы аддзела ідэалогіі. Па-трэцяе, не забывайце пра прамых тэлефонных лініях. Я просто нагадаю аб тым, што пытанні, которые вы задаеце падчас іх правядзення, прыраўніваюцца да асабістага пісьмовага звароту. Чацвёртае, гэта, канешне ж, інфармацыя. Лайкі, рэпосты, пасты ў сацыяльных сетках дапамагаюць данесці інфармацыю аб тым, што робіцца ў нашым горадзе, да як мага большай колькасці людзей. Давайце спынім гэтае вар'яцтва разам, бо калі не мы з вами, то хто? Калі не зараз, то калі? Ну а каб быць у курсе, не забывайцеся падпісвацца на гэты канал. Да сустрэчы!